Лунінецкія ачышчальныя збудаванні, узведзеныя ў сярэдзіне 70-х мінулага стагоддзя, сёння перажываюць маштабную комплексную рэканструкцыю. Праект на агульную суму амаль 10 мільёнаў рублёў рэалізуецца за бюджэтныя сродкі. Крыніцы дзве. Гэта дзяржпраграма развіцця Прыпяцкага Палесся і абласная інвестпраграма. Работы пачаліся яшчэ ў 2011 годзе. На сённяшні дзень ужо освоена больш за 7,5 мільёнаў рублёў. Амаль 400 тысяч спатрэбілася для будаўніцтва новага збудавання, зліўной станцыі для вадкіх камунальна-бытавых отходов. Данный объект позволяет, принимать стоки от неканализованной части города, от частного сектора, и от предприятий, которые не подключены к центральной канализационной сети. Контейнер оборудован пробоотборной системой, полностью автоматизирован. Если стоки превышают предельно допустимую концентрацию, установленные шкафом управления, происходит автоматическое перекрытие данных стоков, и стоки направляются в резервуары для разбавления. Аб'ект стаў другім у вобласці пасля Брэста, а Лунінец першым сярод райцэнтраў, дзе вадкія камунальна-бытавыя адходы з прыватнага сектара і шэрагу прадпрыемстваў пачалі прымаць у адзіным асобна пабудаваным і спецыяльна абсталяваным для гэтага месцы. Дагэтуль працэс адбываўся непасрэдна на тэрыторыі горада, у месцах блізкіх да жылля. Для меня это очень важно, как для технолога, то, что станция автономна и герметична, что сокращает взаимодействие именно рабочего персонала с грязными стоками. Ну и, конечно, это очень большой вклад в экологию самого нашего города Лунинца, так как хотя бы минимальный, то, что сброс происходит не в жилой зоне, а уже за чертой города. Рэалізацыя праекта па рэканструкцыі лунінецкіх ачышчальных збудаванняў працягнецца і сёлета. Прадугледжана таксама мадэрнізацыя інжынерных камунікацый і добраўпарадкаванне прылягаючай тэрыторыі. У сваю чаргу гэта паўплывае на зніжэнне ўзроўню забруджвання вод, якія з Лунінецкага канала пападаюць у Прыпяць. Тацяна Будгусім, Дзіяна Мішук, Александр Дзячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».